Я помню дзень той. Вечарэла. Зайшло ўжо сонейка, цямнела. Агоньчык дзеці раскладалі, паленцы, трэсачкі збіралі. І дзядзька, тут жа распрануўшысь, сядзеў на кукішках, сагнуўшысь. Прад ім стаяў гаршчок і міска, і кошык з бульбай тут жа блізка, бідон і збан быў паліваны, да палавіны ў дол капаны, кружочкам шчыльненька накрыты. Алеська, скокні, брат, вазьмі ты ў хатцы тарачку на печы. Ну, варушыся ж ты, старэчы. Наўкол пляменнікі сядзелі, на дзядзьку пільна ўсе глядзелі, як ён, рукавы закасаўшы, па тарцы шоргаў, шапку зняўшы. І кожны лёгка б дагадаўся, што тут сакрэт якісь хаваўся. А хто б яшчэ мог болей цяміць? Таму б адразу прыйшло ў памяць, што дзядзька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па-жаноцку. Калі ён тут пагаспадарыць і сам ды сокам клёцкі зварыць, вось будзе штука вам, дык штука, на тое ж спроба і навука. А сок быў свежы, такі хвацкі, такі салодкі, муа, забіяцкі.